Сымон музыка класіка беларускай сцэны, але ў версіі не купалаўцаў, а віцебскага тэатру імя Коласа распачаў 8 верасня ў Берасці 24-й тэатральны фестываль «Белая вежа». Спектакль па-беларуску, а потым вогненнае шоу па-львоўску. Гэткія акцэнты на адкрыцці ў нейкім сэнсе вызначаюць характар і настрой сёлетняга тэатральнага злёту. Это дух огня, эти перемены, это хорошее настроение всегда остается. Разам з вяртаннем на белую вежу львоўскага тэатру вярнуўся і самый любимый глядачамі жанр – вулічныя спектакли. Я считаю, что театр зарождался на площади. Как правило, мы на эти спектакли не продаем билеты. То есть это такой своеобразный подарок для зрителей, которые не могут себе позволить купить билет. У праграме вулічных шоу няшмат. Карпатскі калейдаскоп эфектна адкрыў белую вежу, стаўшы своеасаблівым рэхам да адзначэння тысячагоддзя Берасця. А кракаўскі паказ каменны на той жа плошчы Леніна 15 верасня белую вежу не менш эфектна закрые. У працэсе ж 13 краінаў і 28 тэатральных калектываў на 5 пляцоўках горада паспрабуюць пацешыць усіх, нават самых пераборлівых. Но мы максимально пытаемся удовлетворить любителей и балета, и драмы, и театров кукол, и уличные представления, моноспектакли, то есть все жанры. Разынкамі насамрэч можна лічыць абсалютна ўсё. Гэта і мой марад стаганкі, і сярожа вельмі тупы п'еса абсурд прэм'ера саміх берасцейцаў, і лялечная пастаноўка іх жа «Новая зямля», і французскі балет, і сатырыкон з Константином Райкіным. Украінскі акцент вернецца 11 верасня з дядзям Ванем і венгерскімі акторамі. Это удивительнейший спектакль, который сейчас вошел в топ европейских спектаклей, 14 лучших спектаклей, и занял второе место в Европе. 9 моваў будзе гучаць на 24-м фэсце «Белая вежы». Беларусь краіну гаспадара прадставяць берасцейцы, а таксама магілёўскі і віцебскі тэатры. Сёння ў Менскай галерэі «Уніскладовая» распачынаецца месяц фатаграфіі. Фестываль ужо 6-й год пашырае ўяўленне беларускай публікі пра фотамастацтва. Падзею наведаюць госці з 10 краінаў. Мы заспелі монтаж выставы ў ноч перад адкрыццём. Сёлета тэма фестывалю «Гісторыя», якая, як вядома, часта дзеецца на плошчах. Таму экспазіцыя размешчаная такім чынам, што галерэйная прастора будзе нагадваць плошчу незалежнасці. На гэтай плошчы ёсць і афіцыйны парад у інсталяцыі Сергея Гудзіліна і акцыі пратэсту, адлюстраваныя ў французскім праекце «Травень 68». Гэтыя падзеі змянілі свет. Парыжскія студэнты захапілі універсітэт Нантэр, а затым і Сарбону. Моладзевы бунт пад творчымі лозунгамі «Забараняць забараняецца», «Будзьце рэалістамі, патрабуйце немагчымага», «Уся ўлада ўяўленню» стаў рэвалюцыяй палітычнай ды інтэлектуальнай думкі. Пратэсты 68-го года можна пабачыць у шматлікіх фільмах, напрыклад, у «Летутенніках» Берталюччы. Мы обклеили кубы лозунгами, которые были частью протеста. Студенты разбирали брусчатку, поэтому наша основная задача была создать вот это вот представление площади. Мы взяли главную фотографию, где ребята сидят на ступеньках театра, и они проводили там лекции. Яшчэ одна знакавая акцыя негвалтоўнага супраціву «Балтыйскі шлях», якому сёлета споўнілася 30 гадоў. У аб'ектыве літоўскага фотографа Рамуалдаса Пажэрскіса. Больш як 2 мільёны жыхароў Літвы, Латвіі ды Эстоніі узяліся за рукі ды ўтварылі жывы ланцуг даўжынёй 675 кіламетраў. Гэтак яны пратэставалі супраць пакту Молотова-Риббентропа. Например, от Литвы участвовал 1 миллион человек, и это практически 40 или 50% всего населения Литвы. И нам очень сложно сейчас людям интернета понять, каким образом вообще это событие было организовано, потому что, конечно же, у них не было интернета, способов коммуникации. Здымкі, якія заставаліся пад грыфам «Сакрэтна» цягам 30 гадоў, паказвае нямецкі мастак Зімон Менер. Гэтыя мужчыны ў дзіўных вобразах агенты штазі, таемнай паліцыі ГДР.
В рамках вот этой полиции, которая занималась досмотром всего происходящего в обществе, они должны были каким-то образом шифроваться, то, что называется, в гражданское одеваться. Вот они в образе доктора, вот они в образе специально просто проходящего гражданина в очках и в шапке. И действительно для того, чтобы надеть на себя эти образы, делались фотографии, смотрелись вообще реалистичность. Танчаць усе – і Брэжнеў, і Ленін, і балерыны з Лебядзінага возера. На калажах маладой беларускай мастачкі Машы Светагор. Выразаючы фота з савецкіх часопісаў, яна прапаноўвае свой іранічны погляд на сур'ёзную гісторыю. Как человек, который родился в конце советского периода, и, конечно же, советский период никаким образом не застав, она сталкивается постоянно с артефактами советского периода, от архитектуры, монументов, названий улиц, самой бюрократической системы и так далее. И, конечно же, воспринимает это совершенно не так, как люди более взрослого поколения. Выставы месяца фота пройдуць на 8 пляцоўках. У гістарычны музей прыедуць працы знакамітага майстра Майсея Напельбаума. Ягонаму аўтарству належыць першая мастацкая фотавыява Леніна, а таксама партрэты Ахматавай, Блока, Ясеніна, Пастарнака. А ў прасторы кніжная шафа адкрыецца дэбютная выстава паэткі Юлі Цімафеевай. У межах фестывалю маладыя аўтары змогуць паказаць свае працы замежным куратарам. А таксама адкрываецца новая онлайн-платформа «Шкло», якая будзе прэзентаваць самыя яркія беларускія фотапраекты ў Фейсбуку ды Інстаграме для замежнай аўдыторыі. Александра Дорская, Белсад. У Беларусь прыйшоў ЮНІК – сетка культурных прадстаўніцтваў Еўропы. Інстытуцыі культуры з усіх 28 краін чальцоў еўразвязу з галоўным офісам Брюсселі рэалізуюць супольныя праекты па мастацтве, вывучэнні моваў, адукацыі ды міжкультурным дыялогу. Галоўная ідэя – пашырэнне кантактаў, а першы івэнт – ініцыятывы еўрапейскія прадстаўнікі ЮНІК запланавалі на 26 верасня. 26 верасня – міжнародны дзень моваў, які азначаецца па ўсёй Еўропе, але ўпершыню прыйдзе ў Беларусь. Мы арганізуем удзел носьбітаў многіх моваў, каб можна было пагаварыць, пазнаёміцца, папрактыкавацца. А пройдзе гэта ў месцы, як быццам спецыяльна для гэтага прызначаным у Нацыянальнай бібліятэцы Беларусі. У бібліятэцы арганізатары пакінуць стэнд з лепшымі ўзорамі сучаснай еўрапейскай кніжнай прадукцыі, графічны раман, коміксы, найлепей ілюстраваныя кнігі. Сетка ЮНІК арганізаваная дэцэнтралізавана і грунтуецца на нетворкінгу ды камунікаванні. Таму Менскам яна не абмяжуецца. Хорошо знаем Минск, и цель ЮНИКа это говорить с другими актерами, например, в Бресте, в Витебске и в других городах. Еўрапейскія прадстаўнікі ЮНІК плануюць усяляк пашыраць у рэгіёнах культурныя ініцыятывы на тэмы Еўропы, да якой Беларусь належыць гэтаксама, як Францыя і Аўстрыя. В Европе хочется улыбаться. Вот хочется и все, по любому случаю. Як я правёў гэта лета? Тэму актуальную штовосень абраў для стендапу актор Магілёўскага драматычнага тэатру Андрусь Корзун і распавёў пра свой творчы побыт у акторскай акадэміі ў Мюнхене. Выступ адбыўся ў межах новага праекту «Драма Двор». Тут няма ніякіх абмежаванняў, тут ёсць і не свабода. Тут самовыражение больше, потому что когда ты участвуешь в спектакле, тебе есть какой-то определенный текст и определенная задача режиссера. А здесь ты волен на все. Что хочешь, то и делай. Тут гэта якраз у творчай лабараторыі пад назвай «Драма Двор», дзе Андрусь узяў удзел не толькі ў ролі выступоўца, але і ў ролі суорганізатара. Здесь не возникает каких-то других вопросов, хорошо это или плохо, окупится это или не окупится, которые возникают вопросы в театре. Вот, должно быть кассовое. Здесь таких вопросов нет. Здесь просто люди делают то, что им нравится. Проект «Драма Двор» придумали акторы, працаўнікі Магілёўскага драматычнага тэатру. И робяць гэта без аніякага заробку, просто для себе и для людей. Хочется свежего воздуха, какого-то в сфере театрального искусства, не только театрального, в сфере литературы или изобразительного искусства. Конечно, хочется чего-то нового, и когда хочешь чего-то, лучше делать это самому. У двор тэатру вынесли стулы, повесили прасціну ў якасці экрану, тэрыторыю аздобілі архіўнымі фотаздымкамі, поставілі імбрык і гарбату. На першай такой сустрэчы свае вершы чытаў паэт Віталій Рыжкоў. На другой працаўнікі Магілёўскага тэатру паспрабавалі сябе ў зусім новым амплуа. Аказалася, да прыкладу, што акторка Анжаліка Барчан, вядомая гледачам са спектакляў «Дядзечка ў сон» і «Жанчына мора», таксама піша вершы. Лично мне сегодняшним вечером хотелось бы поговорить о любви между людьми и о том, насколько важно нам заботиться друг о друге и насколько важно понимать, что мы не одиноки.
В городе все так же тихо, все без перемен. Новыя грані талентаў, магчыма, лягчэй адкрываюцца ў новай прасторы. А арганізатары драмдворыку цвердзяць, што праект гэты прывязаны не да месца, а перадусім да драмы, як жанру мастацтва. Таму ў далейшых планах чыткі п'есаў, розныя эксперыменты, а ўсіх, хто адчувае ў сабе крэатыўнасць, акторы запрашаюць далучацца і праяўляць сябе ў новым праекце. Ольга Васильева, Магілёў.